Жыццёвае пытанне. Памочнік прэзідэнта Рэспублікі Беларусі, інспектар па Гомельскай вобласці Юрый Шулейка правёў прамую тэлефонную лінію. За 2 гадзіны паступіла 23 звароты. У лідарах па колькасці пытанні жыллёва-камунальнай гаспадаркі, зямельныя спрэчкі, тэма добраўпарадкавання. Жыхарка аграгарадка Красная да памочніка прэзідэнта звярнулася не ў першы раз. Праблема тая ж – будаўніцтва прыпынку для грамадскага транспарту. Па словах мясцовых выканаўчых уладаў, гэтыя работы запланаваны на 3 квартал года. Юрый Шулейка ставіць задачу – прыпынак павінен быць завершаны да канца жніўня. Дурчыў памочнік прэзідэнта ў самыя сціслыя тэрміны разабрацца і з праблемай маладой сям'і з Ельска. Пры газіфікацыі дома па віне выканаўцы работ у іх прыватным доме адбыўся пажар. Атрымаць кампенсацыю маладая сям'я не можа, няма заключэння ад праваахоўных органаў. З некаторымі з тых, хто звярнуўся на тэлефонную лінію, Юрый Шулейка паабяцаў сустрэцца асабіста. На месцы разгледзець хвалюючыя пытанні і прыняць рашэнне. Тычыцца гэта і зямельных спрэчак. На думку Юрыя Шулейкі, многія з іх наступствы здзейсненых раней недапрацовак. В первую очередь, это учетная политика, которая ранее сложилась, и мы сегодня получаем последствия, имея сегодня спутниковую навигацию, имея сегодня четкую работу компьютерной системы, право устанавливания границ непосредственно землеустроительной службы Гипрозема и ранее ошибки совершенные или нехватка иных документов, некоторых документов, которые удостоверяют право наследства, в том числе земельного участка, границ участков и так далее.